Лабараторная работа. Вымярэнне адноснай і абсалютнай вільготнасці паветра. Абсталяванне. Тэрмометр лабараторны, марлевы бінт, пасудзіна з вадой. Вымяраем тэмпературу паветра ў кабінеце. Абгорнем рэзервуар тэрмометра вільготным марлевым бінтам. Пачакаем, пакуль тэмпература ўсталюецца, і здымем паказанні вільготнага тэрмометра. Вызначыце рознасць паказанняў сухога і вільготнага тэрмометраў. Выкарыстоўваючы псіхраметрычную табліцу 1 у сшытку, вызначыце адносную вільготнасць паветра ў кабінеце. Выкарыстоўваючы табліцу 2, вызначыце шчыльнасць насычанай вадзяной пары. Вылічыце абсалютную вільготнасць паветра. Вылічыце абсалютную і адносную хібнасць прамога вымярэння тэмпературы. Абсалютную інструментальную хібнасць і абсалютную хібнасць адліку вызначыце па табліцы ў дадатку. Вынік вымярэння тэмпературы запішыце ў інтэрвальнай форме. Якой будзе адносная вільготнасць паветра, калі паказанні сухога і вільготнага тэрмометраў аднолькавыя? Як зменіцца абсалютная і адносная вільготнасць паветра ў памяшканні пры паніжэнні тэмпературы? Як будзе змяняцца рознасць паказанняў сухога і вільготнага тэрмометраў пры паніжэнні тэмпературы паветра, калі яго абсалютная вільготнасць застаецца пастаяннай?